Як заўжды радыя вітаць вас. Мы працягваем па-ранейшаму дыхаць адным паветрам пад адным небам, на якім ззяюць вечныя зоры, аднаўляючы памяць роднай зямлі. Адшукваем рэчы аналагавыя, а не лічбавыя, рэальныя, а не віртуальныя, сапраўдныя, а не штучныя. Тое, да чаго можна дакрануцца і адчуць цеплыню, нават калі гэта толькі ацалелыя муры. Нам варта выпраўляцца ў новую фальклорную экспедыцыю. Гэтым разам яе парадкавы нумар 651. Не марнуем часу, рушым наперад у мінулае старажытнай наваградскай зямлі. Шабром заросла, уже тая дороженька шабром заросла, шабром заросла, цветом зацвела, червоной коленою нахилилася, червоной коленою нахилилася, а як я пойду, той шабор нарву, до своей матуляньки в гостину схожу, до своей матуляньки в гостину схожу, откуль мамочка сустракать будя, а чим мяне мамочка частовать будя, а чим мяне мамочка частовать будя, сустракать будя под новым дворцом, частовать будя, будя медом и венцом, частовать будя, будя медом и венцом. У прадчуванні новых адкрыццяў рушылі ў бок Навагрудка, бо ў гэтым раёне яшчэ не былі. 164 кіламетры мы ў Вялікіх Вераб'евічах. Тут у кампаніі мясцовага аматарскага аб'яднання «Суседачкі», удзельніцы якога запрасілі да сябе ў падтрымку народны ансамбль песні і танца «Свіцязь» з Навагрудка, мы будзем бавіць час на імправізаваных вячорках. І, канешне, я абяцаю дазнацца для вас пэўныя факты з мінуўшчыны цяперашняга аграгарадка. Пакуль жа скіруем позірк у студыю гуказапісу. Там на старце творчы працэс па пераўвасабленні толькі пачутай песні. І за яго сёння ў адказе саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і спявачка Ірына Зыль. Рад приветствовать всех по ту сторону экрана. Сегодня наша очередная классная песня. Немного, может быть, грустная, но я думаю, мы ее сделаем. Ирина, приветствую вас. Добрый день. Как настроение? Прекрасное. Поделитесь своим впечатлением от услышанной песни. Как вам она понравилась, не понравилась? Ну и что мы можем с ней сделать? Ну, песня очень интересная. А затронула ли что-то песня в душе у вас? Вы знаете, очень редко бываю у своих родных. И как бы я вот почувствовала, что это намек на то, что уже пора съездить. Давно была у своей мамы, это точно. Вот попадание просто в точку. Ірына Зыль, салістка ансамбля песні і танца ўнутраных войск МУЗ Беларусі, педагог, скончыла Гомельскае музычнае вучылішча, Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, удзельніца дабрачынных праектаў, знакавых культурных мерапрыемстваў краіны і не толькі. Где мы ходили, где гуляли, где мы ходили, где гуляли, зеленая елка, елка зелён. И шли спевали, ды гукали, и шли спевали, ды гукали, пудровый явор, явор пудра. Двора славного мы шукали, двора славного мы шукали, зеленая елка, елка зелён.
завитали, да вас у гости завитали, кудровые варья кудра. Господарам мы звеличали, господарам мы звеличали, зеленая елка, елка-зелёк. Мы на месцы вёска Вялікія Вераб'евічы Навагрудскага района. І вось што распавядаюць старажылы пра паходжанне назвы свайго паселішча. Некалі ў даўнія часы на беразе рэчкі Мураўёўка збіраліся на купанне вялізная колькасць верабейчыкаў. Гэтыя цудоўныя маленькія птушачкі аблюбавалі пакаты бераг менавіта гэтай рэчкі. Жыхары суседняй вёскі Асташына тое прыкмецілі, і калі пачалі ўзводзіць хацінкі побач з Мураўёўкай, то іх назвалі варобамі, што пазней і дало назву паселішчу. Слова «вялікія» дадалося значна пазней, калі побач пачала адбудоўвацца маленькая вёсачка, жыхары якой хацелі таксама лічыцца вераб'евіцкімі. Вось так і ўтварыліся назвы вёсак, дзе шмат дамоў вялікія Вераб'евічы, дзе нашмат менш малыя. Ой, дзяўчына, шуміць гай, каго любіш, забывай, забывай. Ой, дзяўчына, шуміць гай, каго любіш, забывай. Няхай шуміць, хай гудзе, каго люблю, мой будзе, няхай шуміць, хай гудзе. Каго любіць мой будзе, дзяўчыначка, чыя ты, а ці пойдзеш гуляць, дзяўчыначка, чыя ты, а ці пойдзеш гуляць, не пытайся, чыя я. Пойдуць людзі, пойду я, не пытайся, чыя я. Пойдуць людзі, пойду я, дзяўчыначка, сэрца мае, а ці выйдзеш за мяне, дзяўчыначка, сэрца мае, а ці выйдзеш за мяне, не пайду я за цябе, нема хаты у цябе, не пайду я за цябе, нема хаты у цябе, у чужую прывяду. Покуль сваю збудую, у чужую прывяду. Покуль сваю збудую, чужа хатка не свая, як свякроўка ліхая, чужа хатка не свая, як свякроўка ліхая, як не лае, то бурчыць, а ўсё роўна не змаўчыць, як не лае, то бурчыць, а ўсё роўна не змаўчыць. Што ж, ненадоўга пакінем Вераб'евічы Навагрудскага района, вернемся ў Мінск. Аматарскае аб'яднанне «Суседачкі» было створана пры мясцовым доме культуры ў 2018 годзе. У складзе калектыву 6 чалавек. Вясёлыя і творчыя натуры, яны сталі сапраўднай візітоўкай аграгарадка. Дэвіз аб'яднання «Хочам мы радасць жыцця адчуць і вопыт свой людзям перадаць». Таму удзельнікі рупліва вывучаюць мясцовыя традыцыі і абрады, спяваюць песні, гатуюць разам традыцыйныя стравы, танчаць, а яшчэ перадаюць свае ўменні маладому пакаленню. А вось што ў адказ могуць прадэманстраваць прадстаўнікі таго самага больш маладога пакалення, зараз даведаемся разам. Завітаем да Геннадзя Саракваша і Ірыны Зыль. Более давайте эмоциональнее, душевнее. Ой, давно-давно у матулі была уже
папоротника чабром заросла. Очень атмосферно, эмоционально, душевно получается. Ирина, давайте, знаете, попробуем сейчас в самом начале, да, спеть вокализ. Ну, понимаете? Да, да. Да, но прежде вопрос. Ваш творческий путь начался в 1988 году. Да, так получилось, что с детского образцового ансамбля я попала в настоящий профессиональный заслуженный коллектив ансамбль песни и танца внутренних войск. Вот такой вот творческий путь у меня. И с ансамблем вы достаточно, видимо, много поездили. С нынешним ансамблем, конечно, бесконечно. У нас и концерты, и поездки, и гастроли, записи тоже, конечно, существуют. И с детским коллективом. Ну что ж, продолжим. Гляньте, якая прыгажосць усюды у избе нашей. Прыгажосць. А что ж это у вас такое тут стоит? Ой, моя ты Что ж гэта дороженькая такое? Юлячка. А гэта ж куфа. Куфа. Тут моя ты любая, все мое богатство, все житё я ему Ой, збирала. сколько тебе Вот всего. погляди. Ой, да это что ж такое? А ты не ведаешь, что? Не Так, ведаю, не что ж ведаешь, это? как оно называется? Покрывало нейкое. Юлечка, я тебе расскажу, это называется диван. Раней, калі збіраліся на вячоркі, вось, глянь, лаўкі упрыгожвалі. И где же вы их купляли, гэтыя диваны? Самы робили, моя ты дороженькая, самы были такие станки специальные, и это вы зрабілі такие диваны. Во, моя ты Ясно, любая. ясно. Теточка Наталья. Ага. Девчата, а може давайте ще що заспіваємо? Ой, там у полі, стелется в полі туман, а по зеленому гаю хлопець з дівчиною гуляв, а по зеленому гаю хлопець з дівчиною гуляв. Яни гуляли, цыганка к ним подошла. Дай же мне правую руку, правду скажу тебе я. Дай же мне правую руку, правду скажу тебе я. А я цыганам не верю, бо я цыган не люблю. Выйди, цыганочка, с гаю, выйди, тебе я молю. Выйди, цыганочка, с гаю, выйди, тебе я молю. Цыганка с гаю не вышла, стала на краю гаю. Чует девчина плача, жизнь проклинает свою. Чует девчина плача, жизнь проклинает свою. Ой, ты, хлопчина, хлопчина, не зводь девчину с ума. Бедная она сиротина, батьки и мати няма. Бедная она сиротина, батьки и мати няма. А я дівчину не кину, бо я дівчину люблю. Моцно я її поцілую, к серцю своєму я прижму. Моцно я її поцілую, к серцю своєму я прижму. Ой, там у полі, стелется в полі туман, а по зеленому гаю хлопець з дівчиною гуляв, а по зеленому гаю хлопець
прапанаваць знаёміць вас з падзеямі, што адбываліся ў ранейшыя часы ў цяперашнім аграгарадку Вялікія Вераб'евічы. Упершыню вёска ўзгадваецца ў дакументах 1567 года як маёнтак Жака Быкоўскага. Пазней у 17 стагоддзі ўвайшла ў склад тэрыторыі ўладанняў Дзяляцічы, што належалі багуславу Радзівілу. Самымі распаўсюджанымі прозвішчамі былі Супрановіч і Сілко. Пасля Радзівілу уладальнікі здавалі гэтыя землі ў арэнду. Дзесьці каля 1911 года пачала працаваць Вераб'евіцка-Клюкавіцкая народная вучэльня. Адной з першых настаўніц была Руфіна Радзялоўская. Да гэтага дзеці займаліся ў Клюкавіцкай персанальнай школе, адкрытай яшчэ ў 1889. Падчас Першай сусветнай, пасля таго, як у 1915 немцы занялі Вялікія Вераб'евічы, да лініі фронта праклалі вузкакалейку. На будаўніцтва сагналі ўсё працаздольнае насельніцтва. Лінія вузкакалейкі праходзіла ад Нёмана ў Любчы да злучэння з чыгункай на Ваельні. Жанчынкі любыя, вы ж не сядзіце так, паглядзіце, які я стол накрыла, я ж хочу вас пачаставаць. Частуйцеся, хлеб ранейшай спечаны, і скварачка, і каўбаска, ўсё пакаштуйце. Пакаштуйце, не сядзіце так. Что это за хлеб такі смачны? Ой, гэта смачны хлеб, вельмі смачны, але салодкі. Солодкий? Солодкі. Ну я потом поспробую. Потым паспрабуеце, спрабуйце, ўсё каштуйце. Ой, Наталья. Господыня ты знатная. Ну, пэўно. Ой, А знатная. беларусы заўсёды любілі смачна паесці. Хай лепш кішка кішку прыцісне, як яда скісне. Малайчына. Так што каштуйце ўсё. Малайчына. Каштуйце. А у полі на грудочку, дзе зялёная трава, там стаялі дзве тополі, нахілілася адна. Там стаялі дзве тополі, нахілілася адна, а у полі на грудочку, дзе зялёная трава, там стаялі дзве подружкі, засмучоная одна. Там стояли две подружки, засмучоная одна. Ой, подружка дорогая, тебе мощно попрошу, помири ты мяне з милым, табе щодро заплачу. Помири ты мяне з милым, табе щодро заплачу. Ой, подруга дорогая, не могу гэта зрабіць, бо я гляну на нілога, маё сэрца забаліць, бо я гляну на мілога, маё сэрца забаліць, а у полі на грудочку, дзе зялёная трава, там стаялі дзве тополі, нахілілася адна. Там стаялі дзве тополі, нахілілася адна.
Робім яшчэ адзін невялічкі перапынак, вяртаемся з вялікіх Вераб'евічаў у Мінск. Цяпер крыху пра народны ансамбль песні і танца «Свіцязь», што быў створаны на радзіме Адама Міцкевіча ў 1966 годзе. Яго удзельнікамі сталі энтузіясты народнага мастацтва, рабочыя, сяляне навакольных вёсак, настаўнікі і навучэнцы школ і тэхнікумаў горада Навагрудка. Ансамбль «Свіцязь» выступаў перад прадстаўнікамі калгасаў Беларусі і іншых савецкіх рэспублік. Яму выпаў гонар прадстаўляць радзіму ў Маскве на выставе дасягненняў народнай гаспадаркі, а яшчэ ў Чэхаславакіі, Расіі і Польшчы. Нам жа пакуль варта зазірнуць у студыю гуказапісу, дзе ствараюць сучаснае аблічча народнай песні саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і салістка заслужанага калектыву ансамбля песні і танца ўнутраных войск Міністэрства ўнутраных справаў Рэспублікі Беларусь Ірына Зыль. Тем. Чабром заросла, цветом зацвела, червоной калиною нахилилась. Ирина, хорошо мы движемся, хорошая песня получается. Скажите, идеи какие-то, может быть, у вас у самой есть? Но я бы, например, сделала не то, чтобы какой-то вокализ в начале, да, а такой как бы эхо. Хорошо. Что-то типа того. Путь пройден у вас творческий уже немалый. А скажите, какие достижения творческие на этом пути? Ну, я бы сказала, разнообразие репертуара, а потом работа, начиная от хорового пения, продолжая вокалисткой, классическая эстрада, народная. Ой, заплакала Люба,
Ну, так, это диван. Ой, глянь, а это что за пригожость такая? О, Юлечка, гэта наша наваградская выцінанка-выбіванка. Ёю прыгожвалі вокны, іконы, усюды вешалі, ну і на сурветкі рабілі, на стол. Хочу вот что сказать. Кожны чалавек, незалежна ад свайго грамадскага статусу і дасягненняў, мае права быць заўважаным. Хаця сёння акурат іншы выпадак. Чаму, зразумееце з нашай рубрыкі «Простыя рэчы». Мяркую, багата хто ведае, што гэта выцінанка. Тым больш, што летась нашую унеслі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО, а пачыналі выразаць з паперы акурат пасля яе з'яўлення, яшчэ ў Кітаі. Наталья Александраўна Клімко. У свой час яна ўзначальвала Навагрудскі цэнтр рамёстваў і не магла застацца абыякавай да спадчыны сваёй роднай мясцовасці. Трэба было шукаць нейкую сваю адметную рамёства, чтобы яны адрозніваліся ад іншых рамёстваў у нашай рэспубліцы. І, конечно, першае, што мяне вельмі ўразіла, гэта мастацтва выбіванкі, якую рабіла наша Ніна Пятроўна Шурак. У чым розніца? Выцінанка – гэта ўзоры, што выразаюць з паперы нажніцамі. Тутэйшая ж выбіванка унікальная, бо ствараецца зусім іншым спосабам. Папяровыя карункі выбіваюць. Мы выбіваем яе такімі інструментамі. Старыя інструменты такія, якія яшчэ засталіся мне ад, можа, дзеда. Таму гэта знайшлі у сябе у нейкам там хлеве яны былі. Таму што сетачку, якую мы наносім на гэтыя малюнкі, каб атрымаліся такія, каб былі падобныя на гардзіннае палатно, то трэба ж гэтую сетачку неяк выбіць. І гэткую вытанчаную, далікатную аснову пасля майстрыца, у залежнасці ад сваёй фантазіі і бачання канчатковага выніку, упрыгожвала рознымі элементамі, а натхнялася навакольнай прыродай і святамі. Таму і расцвіталі на выбіванках кветкі, спявалі птушкі, луналі анёлы, ззялі зоры. А раней яшчэ ў нас выразалі, это выразанкі, выцінанка, выразанка. Гэта шмат разоў складзеная папера. І на гэтай паперы выбіраліся такія квадратики, трохкутнички, некие зернышки, зерняточки. І атрымліваўся такі прыгожы ўзор, які нашы жанчынкі вешалі на вокны. У гэтым годзе вельмі прыгожую выцінанку зрабіла, прысвечаную на 80-годдзю Победы. Гэта ўжо больш такая дэкаратыўная. Не кожная гаспадыня магла дазволіць сабе ранейшым часам купляць фіранкі ў крамах, але нашыя бабулі не бедавалі. Калі ёсць багатае ўяўленне і умелыя рукі, хата будзе як цукерка. Выцінанка становіцца зараз поўным такім відам, асобным відам мастацтва, скажем, адрозніваецца ад іншых. Па-першае, на сваёй тэхнікай тое, што не трэба шмат таких затрат вялікіх на яе, не фарбы трэба дарагія купляць, не кістачкі, калі маляваць, а ўзяць ножніцы, паперу і выразаць прыгожыя узоры. Оформляць іх у рамкі, вешаць на сцены, дарыць. Варта зазначыць, што адроджаная майстрыцай Нінай Шурак і захаваная Натальяй Клімко мастацтва выбіванкі Навагрудчыны сама раней у Беларусі ў 2014-м атрымала статус нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці нашай краіны. Цудоўныя папяровыя карункі, якія рабілі сціплыя хацінкі нашых бабуль, напоўненымі прыгажосцю і эстэтыкай. Захаваем гэтае ўменне для наступнасці. Тетушка Наталья, так я ж у тебе некую хустинку заприметила. Ёсть, любая, ёсть, Юлечка. А что ж это за хустинка такая? Ой, моя ты милая, эта хустинка недорогая сердцу. Каристи Матуля мне подаровала эту хустину. Я у ёй на танцы ходила. Ой, помню, ранее збяромся на концы сяла, ды гэтакія танцы ладили.
Я гэтака ганарова дзеўка ў ёй была. А Я якія? бы што, Юлечка, масцішчынскую кадрылю гуляла. Вось, на табе, на памяць, моя дорогая. Хай табе вот теперь Ой, дякую. Тетка Наталья. А вы ведаете, а мы ж песня можем бастишчинскую кадрилю станцевать. Ой, а я тоже любая не, хіба толькі поглядеть. Ну, А уже ходемте, поглядите. Что ж, а теперь будем заканчивать. Поделитесь, как вам песня? Я думаю, что просто прекрасная, замечательная композиция. Мой очередной опыт, ну, я старалась, конечно же, не совсем в народной манере все это спеть. Я буду очень рада, если народу понравится. Понравится. Мы сделали хорошую песню. Я тоже надеюсь, что слушателям нашим и зрителям очень понравится. Што я маю вам сказаць? Завершыўся час на стварэнне новага аздаблення для народнай песні і нашу вандроўку ў Вялікія Вераб'евічы, што пад Навагрудкам. Будзем слухаць «Ой, даўно-даўно» ў выкананні Ірыны Зыль. Я ж прызначу новае спатканне праз тыдзень.
поедем у Новоельню Дятловского района назирать за тамтэйшым обрадом Юр'я. Ну і не забывайцеся, па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаны могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, давно-давно у матулі была уже моя дороженька, чабром заросла, чабром заросла, цветом зацвела, червоной калиною нахилилася, червоной калиною нахилилася. А як я пойду, то чабор нарву, да своей матуленьки в гостину схожу, да своей матуленьки в гостину схожу. Откуль, мамочка, сустракать буде, а чим мяне мамочка частовать буде, а чим мяне мамочка частовать буде. Ой, давно-давно у матулі была уже моя дороженька, чабром заросла.